Перад пачаткам гэтага выпуску я мушу вас папярэдзіць, што ён будзе крышку дзіўны са шмат якіх нагод. Па-першае, тут будуць дзве вядучыя. Я, Даша, і вядучая падкаста праваабарончай арганізацыі вясна прыйдзе спадарня Кацярына. А экспертка ў нас будзе ананімная. Таму што мы дажаліся да такіх часоў, калі ў гарадскіх актывістаў актывістак мы мусім браць інтэрв'ю як у нейкіх чальцоў тэрарыстычных арганізацый, то бок на умовах ананімнасці. Таму вы не зможаце пагугліць ані прозвішча гэтай спадарні, ані арганізацыю, якую яна працуе, ці не працуе, мы вам не скажам. Прыйдзецца давяраць нам з Кацярынай, што мы яе асабіста ведаем, дакладна ведаем, што яна сапраўды экспертка ў сваёй вобласці, менавіта ў вобласці гарадскога актывізму. А ўвогуле, у сувязі з тым, што мы запісваліся ў нейкіх паходна-палявых умовах, у мяне там даволі дрэнны гук, але у маёй сувядучай і ў госці гук нармальны, таму я вам зычу прыемнага праслухоўвання і, калі ласка, пастаўце лайк і зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі. Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Усім добрый дзень, шаноўнае спадарства. Сёння найбольш неверагодны выпуск, таму што гэта выпуск кросовер. Ведаеце, як на фейсбуку ёсць гэты жанр кросовер, так і ў нас сёння з падкастам, таму што я записываюся не адна, тут ёсць яшчэ адна вядучая падкаста. Жанчына, вы хто? Я ведучая іншага падкаста, праваабарончага падкаста «Вясна прыйдзе». Калі вы яго не слухалі, то паслухайце. То я не разумею, чаму вы гэтага не зрабілі. Да, мяне завуць Каця. А яшчэ з намі шаноўная спадарня. Як да вас звяртацца? Спадарня Л будзе добра. Окей, шаноўная спадарня Л. А скажыце, калі ласка, чым вы ўвогуле займаецеся, чаму мы вас сюды запрасілі? Цікавае пытанне. Калі мы абмяркоўвалі, мы казалі пра гарадскі актывізм. Апошнім часам у меня ўзнікаюць крышачку сумнівы, наколькі гэта ўвогуле гарадскі актывізм, наколькі гэта можна так называць. Але так, тэма, якую мы абмяркоўвалі, гэта тое, што можна рабіць у горадзе і што ўвогуле можна называць гарадскім актывізмам. І я могу сказаць, што я, мабыць, прадстаўніца гэтага, мабыць, руху ці гэтага накірунку. Так у меня ёсць сумнівы ў сваёй дзейнасці, таму досыць цяжка гэта ахарактарызаваць. Слухай, мне падаецца, гэта такое пытанне, што ўсім цяжка сябе неяк ахарактарызаваць, ва ўсіх ёсць сіндром самазванца, кшталту, ну якая ж я журналістка, у мяне нават дыплому няма, ну і што я 10 год гэтым займаюся. Ты пра мяне? Не, я не 10 год займаюся. Крышка меней. Окей, ну тады пытанне ўсё ж такі, што ты для сябе вызначаеш як гарадскі актывізм? Хочацца звярнуцца вельмі да тэарэтычнай базы. Калі мне даслалі пытанне, я нават пайшла чытаць тэматычную літаратуру на гэты конт, таму што высветлілася, што, мабыць, я не да канца разумею, што гэта такое. Што я ў выніку вызначаю гэта як для сабе. Ёсць увогуле розныя тыпы гарадскога актывізму. Гэта можа быць нейкі вельмі нізавы гарадскі актывізм, у якім мы займаемся добраўпарадкаваннем нейкай прасторы для сябе, для сваіх блізкіх. Это можа быць вельмі вялікія рухі, якія займаюцца барацьбой за, напрыклад, сацыяльнае жытло ці там за, я не ведаю, вярнуць вуліцы гараджанам і гараджанкам. То бок это нейкія дзеянні, якія мы робім для таго, каб палепшыць асяроддзе, палепшыць свае ўмовы існавання увогуле ў жыцці, але гэта ўсё звязана з гарадской прасторай і з прыняццём рашэнняў у горадзе, таму гэта ўсё можна характарызаваць як гарадскі актывізм, усё, што мы робім у гарадскім асяроддзі для зменаў вакол нас. Окей, то бок, напрыклад, калі ў нас ёсць дом, панельная хрушчоўка, і я са сваёй сяброўкай-суседкай вырашыла, што мы хочам клумбачку зрабіць у нашаму двары, і мы пайшлі нешта для гэтага рабіць, там падбіваць іншых суседзяў, падбухторваць, збіраць каменьчыкі, каб гэта ўсё абгарадзіць, кветкі купляць. Гэта лічыцца за гарадскі актывізм? Так, канешне, це ўсё будзе лічыцца, проста таму, што гарадскі актывізм, ён заўсёды пачынаецца з якосці супольнасці, таму што гарада яны базуюцца на людзях, базуюцца на супольнасцях, і таму вы сяброўкай, а калі яшчэ вы паклічыце шмат-шмат суседзяў, гэта, канешне, будзе яшчэ лепш і яшчэ больш добры прыклад гарадскога актывізму. Пакуль я адна самотна ставлю вазончыкі ў пад'ездзе, гэта яшчэ не зусім актывізм. А вось калі супольна мы гэта робім? Памежнае пытанне, мне яно теж цікава. З аднаго боку, мне хочацца сказаць, што калі мы кожны асабіста робіць штосьці, гэта теж пра актывізм. Калі для вас далучаюцца, меюць нейкія меркаванні вашы суседзі, то дакладна можна так характарызаваць. Кацярына, ёсць у цябе тут пытанні, бо ты за актывізм всякие больш шарыш? Не, я б так не сказала. Таму, мабыць, у мяне шмат пытанняў. Першае пытанне, і можа адзінае, яно глобальнае, а дзе тут дзяржава? Ну, па-першае, дзяржава, яна ў ідэальным грамадстве створана, каб парадкаваць жыццё людзей, каб ім было зручна,
Мабыць, беларуская дзяржава не зусім такая клапатлівая, але тым не менш, калі вось узнікае група людзей, якая штосьці хоча змяніць. І вось калі адбываецца першыя сутыкненні з прадстаўнікамі дзяржавы і што яны кажуць і як яны да гэтага ставяцца. Арганізаваная групоўка, я б гэта называла. Моя улюблёная проста тэма супраца актывістаў і ўвогуле як працуюць дзяржаўныя ўлады. Насамрэч, як мне падаецца, што дзяржава як з'ява, як штосьці, што тычыцца горада, гэта вельмі непаводлівая форма бюракратыі, якую заўсёды трэба неяк пінаць, і трэба ўзаемадзейнічаць, таму што яна не пачуе, у вялікіх выпадках яна нечутлівая. І ўвогуле з-за гэтага з'яўляецца гарадскі актывізм. Адна з прычынаў, што вось ёсць штосьці, што жыхары бачаць, што ім дакладна патрэбна, у іх ёсць нейкія патрэбы да самавыказвання, да камфорта у самасяроддзі, і таму трэба штосьці змяняць, і тады пачынаецца камунікацыя з дзяржавай. Іншая справа, як дзяржава на гэта рэагуе. У ідэальным нейкім сусвеце сапраўды дзяржава, мне так бы хацелася вельмі, каб ты прыходзіў да кагосьці, казаў, што вось жыхары там такога-то дома, ці мы такая-то суполка, якая бачыць там такую-то праблему і мець нейкі дыялог, дыскусію на то, каб гэта вырашаць. Але там з майго прыклада гэта хутчэй гісторыя пра непаразуменне бакоў, гэта гісторыя пра адмову, нават адмову не ў сэнсе, што тыпу нам адмовілі нейкі лісцік ці штосьці такое, а псіхалагічную адмову, тыпу у вас ужо ўсё ёсць, навошта вы тут прыходзіце і нешта патрабуеце. Мне падаецца, што там у беларускім кантэксце гэта заўсёды нейкае неразуменне жыхароў і дзяржавы, то бок мы ўжо не кажам там пра нейкія прыняцце рашэнні, пра нарматыўную дакументацыю на ўзроўні проста базавай камунікацыі. Вось, асабліва ёсць такое адчуванне, што ўвогуле прадстаўнікі дзяржавы, я бы назвала, баяцца грамадзян. Калі ты прыходзіш да кагосьці і пытаешся высветліць нейкае пытанне, цябе пастараюцца пазбавіцца як мага хутчэй, таму што незразумела, што ты выкінеш, і ўвогуле чаму ты прыйшоў, таму што твои нейкія патрэбы яны непаразумелыя. Слухайце, ну вось дзяржаўныя прадстаўнікі, да гэтых дзяржаўных прадстаўнікоў яшчэ па ідзеі патраб. Начальнік аддзела такога-то выканкама, у яго прыёмны дзень, 3 серада месяца з 8 до 1, і калі ты яго зараней не папярэдзіш, ён у гэты момант проста будзе на тэрыторыі, хаця быццам бы ён мусіць сядзець і чакаць, пакуль да яго грамадзяне прыйдуць са сваімі пытаннямі, а ён недзе на тэрыторыі. Да, і праблема нават не толькі ў гэтым, а ў тым, што у нас увогуле незразумела, да каго з чым звяртацца. Я ў сваёй практыцы сустракала вельмі шмат сітуацый, калі людзі былі вельмі матываваныя, калі вельмі хацелі штосьці змяняць і гатовы былі чакаць гэтую 3 сераду, маніторыць гэтага чалавека, калі ён там з'явіцца, пісаць патрэбнай форме всякія тэксты, звароты і ўсё астатняе, але справа ў тым, што наша сістэма так пабудавана, што не заўсёды зразумела, хто за што ў выніку адказвае. І гэтай паперкі, напрыклад, я ведаю, што трапляюць часам да, напрыклад, пры новай забудове да праектантаў, якія падпарадковваюцца забудоўніку, а дзяржава адмаўляецца гэтыя праблемы вырашаць. Хаця яна нібыта з'яўляецца ментарам камунікацыі, але гэтую функцыю не выконвае, а рэакцыя суадносна прадстаўнікоў там праектных інстытутаў ці то забудоўніка, яна відавочна, то бок у іх свае цікаўнасці, не хочуць адказваць на запыты жыхароў, у якіх узнікаюць пытанні. Мне асабіста успомніўся эпізод з Божа даруй серыяла «Сваты», там, дзе персанажу трэба было у іх, я не памятаю, што ў іх здарылася, яны не маглі сабраць ураджай збожжа, таму што іх нешта паламалася, і вось ён пайшоў у гарадскую адміністрацыю, і там хвілін 5 хранаметража, ён проста ходзіць ад аднаго чыноўніка да іншага, гэты чыноўнік, не, гэта вам не да мяне, гэта вось да гэтага, не, вам вось да гэтага, да гэтага, да гэтага. Я по поводу финансирования, мне деньги на ремонт элеватора. Вас неправильно информировали, этим занимается Григоренко. Только вам не Григоренко, а Костюкон финансированием занимается. А кто вас к Костюку послал? У нас селом Брагин занимается, вам к нему... І мне падаецца, што ў жыцці яно прыблізна так і адбываецца ад часу да часу. Да, яно не просто не просто прыблізна, но дакладна так адбываецца. Я не мела такой камунікацыі з прадстаўнікамі мясцовай адміністрацыі, але на больш персанальным асабістым узроўні. Я якраз бегала паміж рознымі інстытуцыямі, якія перанакіроўвалі запыты адзін да аднаго, і ніхто не ведаў, хто за гэта павінен адказваць, таму што пытанне трапіла ў шэрую зону, і яно незразумелае, хто за гэта павінен адказваць. Вось, з гэтага у нас будуецца цудоўная сістэма безадказнасці, дзе ніхто не хоча падпісваць фінальную паперку і прымаць вырашэнне. Праці гэта адказнасць, як такая гарачая бульба, кідаюць, перакідваюць, да, зато калі хтосьці все ж такі падпіша,
тады адказнасць бере гэтага чалавека, все астатнія просто згодныя з тым, што все ўжо под подпісам. То бок атрымліваецца, што ўсё ж такі падпісвалі. Калісьці падпісвалі, калісьці не, але гэта мне падаецца настолькі чалавечы фактар і часам асабістае стаўленне да кагосьці, калі няма там першага прыклада, што вось у тым-то раёне там ці там у той-то адміністрацыі гэта спрацавала і спрацавала вельмі добра, вось такія вынікі і спадара, які падпісаў, не наказалі. Вось, таму як это зрабіць, вось ты першы крок, хтосьці першы падпісаў і мець гэты прыклад, гэта вельмі важны момант. Слухай, а якога кшталту гэта пытанне? Кшталту прыбярыце нам помнік Леніну, ці зрабіце нам велашляжкі, ці перарабіце нам асфальт на дарозе, просто вось з якой гэта сферы часцей за ўсё, каб разумець? Гэта хутчэй пра пазітыўныя змены, таму што пра негатыўныя змены кшталту дырка на асфальце заўсёды працаваў 115 бел і іншыя сервісы, якія існуюць, і нейкія вось гэтыя візуальна негатыўныя штукі, яны фіксіліся. Часам не вельмі добра, часам у нейкім выглядзе, у якім мы гэта не разумеем і не хацім бачыць, але гэта неяк працавала. А вось гэтыя нейкія новыя аднаўлення і змены якраз такі з добрымі прыкладамі заўсёды горш. Ёсць нейкі там страх, што вы зробіце не гэта, а штосьці іншае, ці там у адміністрацыі ёсць нейкія іншыя планы, таму ніжэйшы начальнік не хоча прымаць гэтае вырашэнне, ці там шмат фактараў, які мне асабіста незразумелыя. Вось, але ёсць такое адчуванне, што з пазітыўнымі зменамі у нас больш складана, чым закладваць дыркі на асфальце. То бок, калі раптам прыйдзе гарадская супольнасць і скажа, а зрабіце нам тут скверык, які-небудзь чувак, які звычайна адказвае за скверыкі, возьме і пашлі рабіць скверык, а потым яго выключыць да сябе старшыня усяго і скажа, а мы так-то тут з іншым начальнікам хацелі тут зрабіць летні амфітэатр, ты куды гэта свой нос усунуў, шаноўны, такога кшталту? Да, і былі такія прыклады, калі даходзілі да моманту рэалізацыі, пры тым, што гарадскія актывісты былі згодныя самі распрацоўваць праектную дакументацыю, самі збіраць грошы на рэалізацыю і все такое. Ад адміністрацыі патрабавалась толькі подпіс і былі гатовыя весці камунікацыю аб тым, як гэта выглядае. А ў пэўны момант проста прадстаўнік раёна назовем гэта зліўся і сказаў, што не, все, у нас тут стадыён. Цікава прыклады, вот якіх адказалі, а ў якіх задаволілі. Ну, па-разнаму, проста пытанне заўсёды маштабу. Калі прадстаўнікі там, не ведаю, дваровой супольнасці хацяць сабе проста пакрасіць пад'езд, то гэта нейкі адзін узровень, і з ім прасцей, таму што, па-першае, гэта ўнутры дома, па-другое, это проста там, я не ведаю, мабыць, яны захацяць согласоўваць колер, я магу уявіць сабе такую сітуацыю вельмі лёгка. Але калі справа ідзе пра больш нейкія вялізныя праекты, такія як там зрабіць там, не ведаю, стадыён ці штось такое, тады ўжо пачынаецца больш складаныя рэчы. І мне ж здесь падаецца, што вельмі залежыць ад таго, дзе вы плануеце рабіць і як, у сэнсе, напрыклад, пасадзіць дрэвы на нейкай значнай вуліцы у горадзе. Напрыклад, там усе дрэвы памерлі ад таго, як рэагенты спаць гарадскія службы. Ну, все, дрэваў няма, ніхто гэтым не займаецца, ніхто гэта не высаджваюць, але вось супольнасць горада, якая клапоціцца пра зеляніну, вырашыла, што мы скідваемся на вялікія класныя дрэвы, каб пасадзіць на гэтай вуліцы зноў. Але так як это знаходзіцца вось на такім знешнім, вельмі заўважным для адміністрацыі, для ўсіх месцы, то гэты кейс, па маім опыце, хутчэй не апрувяць. Але тыя ж самыя дрэвы на нейкай алеі вакруг нейкага стадыёна ў цэнтры мікрараёна, гэта іншая справа, і тут сапраўды хутчэй дамовіцеся. Ну, это па маім нейкім такім адчуванні. Я проста ведаю кейс, у якім людзі высаджвалі гэтыя дрэвы, ніякай праблемы не было, і дзе гэта сапраўды адмаўлялі. Слухай, я хацела яшчэ запытаць, дакладна мы з Кацей разам хацелі запытаць, наконт таго, як маленькія рухі раптам пачынаюць пералівацца ў адзін вялікі рух, і як буйная рака ляцяць і вырашаюць нейкія маштабныя пытанні. То бок была некалькі маленькіх супольнасцяў у кожным пад'ездзе, а потым яны аб'ядналіся, ды як сталі нейкай сілы. Такое ж адбываецца ад часу да часу. Ну, такое, конечно, адбываецца, але справа ў тым, што в Беларусі, калі мы кажам, то я хутчэй б сказала, што я такога не ведаю. То бок, яны дакладна існуюць, яны дакладна штосьці вырашаюць, але ў мяне такое адчуванне, што тыя прыклады, якія дакладна ведаю, што былі пазітыўныя, яны не вельмі вялікія. Ну, то бок яны класныя 100%, да іх ніякага пытання, але гэта ці то групы, якія там збіраюцца па нейкай прафесійнай часткай, ці там што, там супрацоўнічаюць з уладамі, а вось такія, што там 3 двары сабраліся і штосьці вырашылі, хутчэй пакуль што нет. У меня ёсць вялікі спадзеў, што так будзе адбывацца. Як тэарэтычную гісторыю гэта можа быць, і гэта адбываецца ў іншых краінах, але у чым розніца такіх рухаў ад вось гэтых цудоўных рэчаў, як мы кажам, што там мы займаемся барацьбой за 5 умоўных дрэваў, то бок 5 умоўных дрэваў гэта 5 умоўных дрэвах. І гэта пра супольнасць, гэта добра для горада, усё астатняе, але гэта не рух у якасці, у якім ёсць нейкае патрабаванне да дзяржавы. Напрыклад, калі гэта гаворка аб тым, што мы хацім, каб наш горад больш быў арыентаваны на тое, каб мы маглі заводзіць хатніх жывёлаў,
ёсць там месцы выгульваць, і гэта трэба змяняць нейкі полісі для гэтага. Гэта ўжо рух, гэта нейкая ідэя, вакол якой аб'ядноўваецца шмат людзей, які, ну, можна сапраўды назваць рухам да нейкіх там добрых рэчаў, які павінен у любым выпадку супрацоўнічаць з дзяржавай. Калі мы кажам пра вось нейкія менш кустарныя, такія менш кустарныя рэчы, гэта іншая справа, іншы маштаб, іншыя памеры. Вось. І такіх рухаў, мне падаецца, што ў нас яны, мабыць, і ёсць, але вельмі незаўважныя і стараюцца не трапляць у поле зору. Як атрымліваецца, калі, ну, напрыклад, вось гэты прыклад з тым, што ўзнікае рух, каб зрабіць горад больш прыдатным да хатніх жывёлаў, а калі гэта пытанне раптам вырашаецца ў ідэальнай краіне, то гэты рух, таму што ён дасягнуў свае мэты, ён рассыпаецца, як бы пераўтвараецца ў нешта іншае. Мне падаецца, што гэта вельмі залежыць ад таго, як это пабудавана і структура ўсё гэтае, таму што калі мы кажам пра змены ў заканадаўстве і пра рэалізацыю гэтых зменаў, заўсёды пра рознае, і гэта можа быць рух, які там ставіў мэту змяніць заканадаўства, каб там, я не ведаю, для вялікіх сабак у кожным месцы, у кожным раёне было месца, нейкая пляцоўка. Мабыць, мэта там гэтага руху была ў тым, што проста гэты пункт далі ў заканадаўства, і на гэтым як бы руху гэтага дастаткова. Вось. Але калі, напрыклад, мэта руха, каб у кожным там раёне горада гэта было пабудавана, то гэта патрэбна адсочваць, гэта патрэбна лабіраваць і весь нейкае супрацоўніцтва. Вось, і тады гэты рух падаўжае нейк ісці. То бок тут пытанне, якая мэта ставіцца, і наколькі людзі, якія ў гэтым удзельнічаюць, гатовы пераходзіць на нейкі новы ўзровень. Плюс, напрыклад, мы маем сітуацыю, у якой кожны раён горада мее гэтай пляцоўкі. Вось, ёсць такая сітуацыя. Але, напрыклад, група бачыць, што гэтага недастаткова, а таксама трэба там, не ведаю, рабіць яшчэ пляцоўкі, на якіх клёва выгульваць коцікаў, напрыклад. І гэты проста рух будзе трансфармавацца і прымаць нейкую іншую форму, ставіць свае новыя мэты. Тут вельмі залежыць ад таго, хто ў гэтым удзельнічае і наколькі людзі гатовы прямо уключацца і дасягаць там пэўных цэляў. А такія рухі могуць быць вельмі вялікія і не мець нейкай скончанасці. Вось, напрыклад, я ўжо ўзгадывала пытанне сацыяльнага жылля, то бок для некаторых краін гэта сапраўды вельмі вялікае пытанне аб тым, што людзі не могуць жыць у горадзе, у якім нарадзіліся, таму што там няма таго-то, таго-то і таго-то. І няма абароны арендатараў, няма абароны ў заканадаўстве арендатараў. То вось гэта будзе нейкі масіўны рух, які будзе казаць пра тое, што патрэбна сацыяльнае жыллё для тых, хто не можа забяспечыць сабе там з-за таго, што там даходы такія-то, такія-то, і трэба, каб было ж абарончае заканадаўства. То бок гэта вось нейкі досыць моцны рух, які там павінен уплываць увогуле на ўсё, што адбываецца. І я, калі шчыра, не вельмі бачу, дзе ён можа супыніцца, таму што гэта сацыяльныя праблемы, яны ўзнікаюць увесь час, і ён як бы можа падаўжацца, дальше залежыць ад таго, наколькі тых, хто гэтым займаюцца, гатовы быць уключанымі ў гэты працэс і колькі часу яны гатовы гэтаму пасвячаць. Бывае так, што такія рухі ўвасабляюцца ў больш структурызаваныя штосьці, я маю на ўвазе асацыяцыі, арганізацыі, НДА становяцца. Партыя ўладальнікаў вялікіх сабачак. Ну, калі мы кажам пра сітуацыю ў вакууме, то, канешне, да, гэта абсалютна зразумелыя працэсы, якія сапраўды адбываюцца. Нават можа з'явіцца сітуацыя, што не адно НДА, а група НДА, які падтрымліваюць нейкія адно пытанне, могуць аб'яднацца. Розныя пытанні, але аб'яднаюцца вакол аднаго нейкага пытання, і яны нават могуць падтрымліваць нейкага прадстаўніка ва ўладзе і мець нейкія стасункі з ім напрямую. То бок сітуацыі могуць быць розныя, вельмі залежаць ад кантэксту, у якім гэта адбываецца. Бо каб гэта адбылося зараз у нас, мне падаецца, на момант на зараз гэта вельмі сумнеўна. Мне бы хацелася, чтобы так было, але як бы сітуацыя, якая мне бы хацелася, крышку адрозніваецца ад таго, што мы маем на сёння. Ну, ведаеце, з улікам гісторыі, гістарычнай перспектывы ўсё ж такі увесь час было гэта. У нас ад пачатку была збюрка энтузіястаў, якія займаліся этнаграфіяй, фальклорам, потым гэтая кампанія разраслася, потым яна перацякла ў якую-небудзь палітычную партыю, потым гэтая палітычная партыя раскалолася, потым частка партыі пайшла на выбары, і карацей, вось гэта нейкі бясконцы працэс сапраўды. І мне падаецца, што гэта цалкам натуральна, што пачыналі з таго, каб зрабіць пляцоўку для выгула коцікаў, а ў выніку праз 20 год у вас там усё перамяшалася, і гэта нейкая палітычная структура, у якой не прагадаеш гэтую тусоўку за вызваленне коцікаў. Ну так, і яшчэ адзін момант, які мы не ўзгадалі, але мне падаецца, яго вельмі важна ўзгадваць, што у палітычным полі ўвогуле існуе не два актара, іх шмат, і аднім з вялікіх актараў таксама будзе там прадстаўнікі бізнеса. Калі мы ўжо абмяркоўваем якраз пляцоўкі для сабак, мабыць, пэўны момант проста там у дрэннай сітуацыі
знаходзіцца захоп нейкім прадстаўніком бізнеса, які проста захоча рэалізоўваць гэтай пляцоўкі і проста адыме гэтую вось гісторыю, мабыць, нават хтосьці з НДА будзе пераходзіць туды. То бок развіцця падзей могуць вар'іравацца яшчэ ў гэты бок. Такое насапраўды сустракаецца ў міровай практыкі, што рухі пазбаўляюцца моцы ад таго, што часткова іх ідэі камерцыялізуюцца. Вось, і гэта сапраўды вялікая праблема. Як цікава жыць пра капіталізм, калі ў цябе яшчэ і бізнес аджымае ўсякае, не толькі дзяржава. Мы яшчэ дакладней гэта Каця прапанавала гэтае пытанне пра тое, як у сучасных умовах займацца гарадскім актывістам, асабліва з улікам таго, што людзі у выгнанні самыя актыўныя. Ну вось значная частка актыўных людзей апынулася ў выгнанні. Мяне часта запытваюць, і гэта не кшталту, мяне часта запытваюць, дзе яна была гэтыя джинсы. Вось вам спасылка на краму. Рэальна, мяне часта запытваюць, як ты робіш падкаст пра Гродна, не знаходзячыся ў Гродні. Я магу адказаць на гэтае пытанне, што ў мяне там ёсць свае агенты ўплыву, якія мне пастаўляюць інфармацыю, па-першае. Па-другое, ўсё ж такі, калі мы тут абмяркоўваем нейкія тэарэтычныя пытанні, а не канкрэтныя, вось ёсць гэтая вуліца, гэты дом, гэтая дамачка, што я влюблён, і ўсё астатняе. Гэта крышку іншае, так, гэта крышку прасцей, чым калі б я рэальна з самага пачатку падкаста хадзіла па гродзенскіх вуліцах і запісвала шум брукоўкі пад нагамі. Калі гэта нейкія тэарэтычныя рэчы, ты можаш гэта рабіць. Калі трэба і хочацца нешта мяняць рукамі на месцы, гэта нашмат больш складана, на мой погляд. Да, я дадам пытанне, што атрымліваецца, калі чалавек займаецца урбаністычным актывізмам, а раптам ён з'язджае, то ён ужо ўсё не перавязе сваё месца з сабой. І тут якія выхады займацца на новым месцы чымсьці, глядзець на праблемы ці як? Ну, насамрэч, мне падаецца, што вельмі залежыць ад статуса гэтага чалавека. То бок, напрыклад, там для мяне з'езд, ён, канешне, вельмі паўплываў на ўвогуле занятак, таму што я мела нейкія практычныя рэчы ў Беларусі, мне вельмі гэтага не хапае, тут хожу па Вільні і заглядаю ў кожную яму, гляджу, якія сеткі дзе мяняюць. Як бы, ну, кожнага сваё хобі. Гляджу, як барты дзе паставілі, чаму так зрабілі, увогуле, якія класныя вось дзіцячы садочак, але яны пафарбаваны, ад гэтага яшчэ больш класны. Вось, ну, то бок, у кожнага, як бы, свае нейкія штукі, але для мяне, напрыклад, было выйсце, я не магу гэтым займацца самастойна, я магу дзяліцца нейкім досведам, які быў у меня ў Беларусі, і старацца яго перадаваць тым, хто застаецца. Таксама, што мне падалося вось асабліва за апошні год, стала зразумела, што мы не вельмі шмат ведаем увогуле пра нашы гарады. То бок, пра гэта было зразумела ўвесь час, але так як, напрыклад, для мяне не было гэтага часу на сэнсаваць, знаходзячыся гэта ў Беларусі, таму што ўвесь час трэба было штосьці рабіць, і не было часу вывучаць насапраўды, што там адбываецца, які працэсы, то вось зараз я займаюся тым, што стараюся зразумець, якія працэсы сапраўды адбываюцца, таксама пра іх распавядаць. Таму што не пра гісторыю нашых месцаў, не там пра моўную тапаніміку, не вельмі шмат ёсць ведаў пра нашы мясціны, і мне падаецца, што гэта вельмі жахлівая сітуацыя, таму што тымі людзьмі, з якімі я камунікавала, не шмат з іх, хто асэнсоўваюць сябе частку таго гарадскога асяроддзя, у якім яны знаходзяцца. І вось якраз з гэтым хацелася бы вельмі працаваць, таму што калі ты не адчуваеш прычаснасць да чагосьці, ты не захочаш рабіць нейкія змены. То бок тут пытанне ўжо нават не пра гарадскі актывізм як такавы, там, умоўна, для кожнага, але пра тое, што мне бы хацелася працаваць з гараджанамі, якія асэнсоўваюць сабе як гражданам там нейкага горада, але шмат людзей, якіх гэтага не бачаць. То бок, калі ў цябе горад успрымаецца праз там, моўна, 3 бары, і не ведаеш, што там адбываецца, якая ў цябе тут гісторыя, і што бы тебе хацелася бы бачыць, каб тебе было больш класна карыстацца. То бок, для мяне гэта пра нейкую адукацыю, пра нейкі аповед пра тое, пра што нашы гарады, пра то, як іх спажываць, і ўвогуле вось пра гэтую гарадскую сітуацыю, якая ў нас ёсць на сёння. У тым ліку пра прыняцце рашэння і пра ўсё астатняе, то бок, пра розныя ўзроўні, там, пачынае ад маіх улюблёных бартоў, скончвае там не ведаю гісторыі і публічнай палітыкай, якая ў нас адбываецца ў гарадскім асяроддзі. Калі гэта пытанні, якія парады ў нас ёсць, вось гэта пра эміграцыю, ну, тут пытанне да чалавека, наколькі ён гатовы быць уключаны ў кантэкст, з якога ён з'ехаў. І калі чалавек мае адказ на гэта пытанне, што там я гатовы толькі чытаць навіны. Калі чалавек кажа, што я хачу асімілявацца толькі здесь, то гэта іншае пытанне, і мне падаецца, тады яно не актуальна нават да гэтага падкасту, што мы можам рабіць для беларускіх гарадоў. Вось, і толькі калі ў нас ёсць вось адказ на тое, што там мы гатовы уключацца, тады можна шукаць нейкія выйсця, як увогуле чым займацца. Атрымліваецца, што зараз шмат у чым актывісты яны больш не пра акт, не пра дзеянне, а пра тое, каб
адысці, паглядзець здалёк, асэнсаваць, адрэфлексаваць, зрабіць нейкі адукацыйны праект. Ну і зразумела, а што яшчэ рабіць у выгнанні атрымліваецца? Ну, выгнанне так, але я бачу для сябе перспектывы ў тым, што калі хтосьці хоча займацца і атрымоўваць новы досвед, то заўсёды можна падлучацца да мясцовых нейкіх рэчаў, атрымоўваць досвед, абменьвацца, распавядаць пра тое, што адбываецца там у нашых гарадах, зацікаўліваць у сваім кантэксце, дапамагаць тым, хто знаходзіцца ў краіне, калі гэта актуальна. І гэта толькі пра тых, хто знаходзіцца здесь. І яно як бы не мее гэтыя прямыя формы актывізму, як ты кажаш пра акт, але мне падаецца, это ўсё адно важна, і без гэтага не зусім працуе. Слухай, ну тут жа таксама можа быць пытанне, што вось ты далучышся да нейкай ініцыятывы кшталту. Мы хочам у нашым раёне у Вісагінасе пафарбаваць лавачкі, а табе будуць як гэту шпільку ўстаўляць увесь час. Панаехала тут, не падабаецца, валі да сябе. Гэта, канешне, адкрытае пытанне, і для мяне... Да, я дарэчы, з ім у сабе ў галаве з ім сутыкалася, вось, але гаворка, канешне, была больш хутчэй пра Вільню. Вісагінас — это асобная тэма, вельмі цудоўны горад. Сапраўды казаць аб тым, што ёсць нейкі прафесіянальны актывізм, і выходзіць там умоўны горад і казаць, што нам патрэбна там такая-то транспартная палітыка, да, то бок я лічу, што там на момант на зараз знаходжусь яшчэ не ў кантэксце здесь, каб казаць, што гэта толькі так і так тыпа павінна быць, ці там падлучацца да нейкага фармату, якім ты выступаеш галоўным актарам для зменаў. Бо ёсць мясцовыя жыхары, якія ведаюць больш, ёсць мясцовыя арганізацыі, якія ведаюць больш, і вось якраз дапамога ім магла бы быць нейкай больш актуальнай. Калі гэта гаворка пра тое, што ёсць нейкая лакальная гісторыя, тыпу я жыву там умоўна Вісагінасе, мне хочацца, каб мне было комфортна жыць у гэтым горадзе, мне патрэбна тут лавачка, і я ведаю, што гэтай лаўкай яшчэ патрэбна там, не ведаю, тры маім суседзям. Чаму не? Гэта тыпу той самы нізавы актывізм і камфорт, які ўзнікае на нізавым узроўні, і ён можа быць не ў залежнасці ад таго, дзе ты жывеш. Іншая справа, што вось маштабныя рэчы я не ўпэўнена, што зараз ты, хто пераехаў і яшчэ не да канца разумее кантэкст, не ўключаны ў мясцовай арганізацыі і ўсё гэтае, можа гэта рабіць, але тыпу маленькі ўзроўні, якая розніца? Ты тут жывеш, ты зараз з'яўляешся гражданінам гэтага горада. Чаму бы не? Я хацела пагаварыць яшчэ пра гродзенскіх актывістаў няшчасных, якія хто выехаў, хто трапіў за краты. У нас вось проста як прыклад кананічнага гарадскога актывізму, на мой густ, ёсць такі, праўда, за кратамі спадар Вадзім Ермашук. Пачыналася яго кар'ера з таго, што ён, хаця ён не з актывісцкага асяроддзя, ён увогуле гандляваў джинсамі на рынку Карона. У яго быў класны блог у інстаграме, тому што ён харызматычны чувак, ён распавядаў проста пра сваё жыццё, пра гарадское жыццё. І потым неяк ён пачаў скардзіцца на тое, што адбываецца ў горадзе. Тут снег не прыбралі, тут лавачку не пафарбавалі. Вось ён пра гэта ўсё раскажа, ён адзначыць гар і аблвыканкам. Потым у яго пачаліся нейкія пароды на гарадскіх чыноўнікаў. Ну і ўвогуле, канешне, яго арыштавалі, ён адбывае тэрмін. Я проста думаю аб тым, што калі б гэтая сітуацыя адбывалася ў здаровай краіне, то чалавек, які проста мае свой блог, мае нейкую публічнасць, і ён кажа о праблемах, ён мусіць быць зоркай, яго мусіць запрашаць на всякія там гарадскія слушанні, ён як бы прадстаўнік шырокай грамадскай супольнасці, ён наадварот у нейкім сэнсе можа быць выгадны гарадскім чыноўнікам, таму што дамовіся з ім, ён паўплывае на грамадскую думку, ўсё будзе нармальна. Але не ў Беларусі. Што вы мне можаце на гэта сказаць? Мы можам адкаціцца крышачку назад. Ёсць прыклады, як такая сітуацыя адбывалася з іншым статусам кво ў Менску. Былі тыя там актывісты, якія былі вельмі вядомыя. І гэта не краіна здаровага чалавека, то бок это там, не ведаю, 18-19 год, это не краіна здаровага чалавека, але іншыя стасункі, іншая камунікацыя. Нават тады было адчуванне, што пытаюцца ці то схавацца ад такіх людзей, ці то з імі не спрачацца. Потому што я ведаю там пару прыкладаў, калі вось людзі настолькі актыўныя, што іх фаміліі ведаюць ва ўсіх адміністрацыях і вельмі баяцца, калі яны прыходзяць. Але гэтых людзей клікала грамадская супольнасць, таму што яны ведалі, што іх баяцца, таму што яны могуць паўплываць. І такія людзі вельмі важны, калі мы кажам не пра краіну здаровага чалавека, а пра тое, што адбываецца ў нас, то гэта вялікая моцная падтрымка для тых людзей, якія не ведаюць, як змагацца з нейкай праблемай. Вось нават калі гэты чалавек нічога фізічна сам не будзе рабіць, але ж проста ягоная прысутнасць будзе вельмі важна, і парады для людзей вельмі важныя. Канешне, у краіне здаровага чалавека ці там
не так я выкажусь, а ў маім уяўленні гэта ўсё павінна быць нейкая ўзаемадамоўленасць. Такіх людзей прасцей запрашаць і запрашаць там, не ведаю, прафесійны НДА, прафесіяналаў, якія там хацяць штосьці добрае рабіць, і тады будзе там лепш тое, тое, тое. Увогуле, мне падаецца, у шмат якіх краінах ёсць вось гэта міграцыя з прафесійных НДА ў нейкай дзяржслужбы, ці ўвогуле не адбываецца фармаванне гэтых прафесійных НДА, таму што яны проста ідуць у дзяржслужбы і там працуюць. Толькі застаецца вось гэты актыўны чалавек, які там ведае, што ў нашым раёне там жывуць дзеці, там жывуць бабулькі, і тыя планы, якія прапаноўваюцца, яны не актуальны, таму што здесь жывуць розныя людзі, і вось тыя прапановы, якія робяць праектныя інстытуцыі, дзяржава, яны не адпавядаюць патрэбам там тых людзей. І гэты чалавек вось сапраўды можа быць адказным і лицом, якое кажа штосьці пра гэты раён і што ўвогуле добра. З цікавага ўвогуле пра такіх людзей чытала вельмі цудоўнае даследаванне, падаецца, 21 года ўвогуле праводзілі назіранне на тое, якія ўвогуле гэтыя людзі, як яны працуюць, і што цікава, што выдзялялі людзей з боку супольніцтва, якія вось суперактыўныя і якія класна дапамагаюць фармаваць гарадское асяроддзе, дапамагаюць правесці гэту камунікацыю, але ж вельмі важна, каб быў такі чалавек яшчэ ў зваротным баку, то бок там ці то прадстаўніка дзяржавы, ці то прадстаўніка, я не ведаю, там праектантаў, у залежнасці з кім вядзецца камунікацыя. То бок нейкі прафесійны актывіст, які ідзе на месца, таму што бюрократыя, на жаль, не можа быць вся такая цудоўная і павядаць, што ўсе будуць актыўныя і вельмі там добра камунікаваць з гэтымі прадстаўнікамі. І наяўнасць гэтага прафесійнага прафесіянала, актывіста ўнутры, яна вельмі важная, і наяўнасць актывіста вось звонку. Таму што тады ідзе нашмат лепш ідзе камунікацыя, нашмат лепш разумеюцца нейкія тыя патрэбы, тая чутлівасць, якая патрэбна сапраўды для камунікацыі з гараджанамі, таму што там патрабаваць адумоўна ўсяго дзяржапарата, на жаль, мы не можам. Хаця хацелася бы, канешне. Слухай, ну вось у мяне, пэўна, гэта беларуская ментальнасць, калі прынята супрацьпастаўляць сябе дзяржаўным органам, і нейкі вось гэты бюракрат, гэта такі калектыўна ворны, страшэнны образ ворага і ўсё астатняе. Мне, напрыклад, цяжка сабе ўявіць, што рэальна нават у ідэальным свеце ёсць людзі, якія ідуць у дзяржаўныя органы, і яны там функцыянуюць так жа крута і весела, як НДАшнікі. Я чамусьці ў гэта проста не магу паверыць. Вырасла ў Беларусі. Да, вырасла ў Беларусі, але, на жаль, я ведаю такіх людзей нават у Беларусі, якія ахвяравалі сваім здароўем, каб мець магчымасць камунікаваць з гараджанамі, штосьці змяняць. Гэтыя людзьмі ахвяравалі там па 7, па 10 год дзяржаўным органам, пасля гэтага сыходзячы цалкам выгаравшы. Вось, якія зрабілі шмат добрых рэчаў, якія абсалютна незаўважныя для гараджан, абсалютна незаўважныя там для тых, каму ўсё адно на гарада, але гэтыя людзі вельмі шмат чаго зрабілі і пыталіся змяняць сістэму, лабіраваць нейкія новыя іншыя падыходы. На жаль, ім не хапала паддзержкі знутры, так як мы не давяраем увогуле ўсім, хто знаходзіцца ў сістэме, то калі ты прыходзіш і пытаешся камунікаваць, ты хутчэй успрымаешся як вораг. На жаль, это тычыцца і тых, хто сапраўды з'яўляецца гэтым ворагам, так і тым, хто сапраўды клапоціцца аб горадзе, аб гараджанах. Змены былі, змены наконт ёсць, я зараз не можу сказаць, але вельмі спадзяюся, што яны яшчэ адбываюцца. То бок ты спадзяешся, што і дагэтуль зараз у дзяржаўным апараце ёсць нейкія такія рэдкія брыльянты, якія нешта робяць на карысць. Я не буду казаць за ўвесь дзяржаўны апарат, я буду казаць пра ніжэйшы ўзровень бюракратыі, які падстаўляецца часцей за тым, каму зусім усё адно, ці то прадстаўнікамі, не ведаю, студэнцтва і ўсяго гэтага. Бо гэта жывыя людзі, гэта людзі, якія прыходзяць толькі пасля універсітэта, якія меюць нейкія ўяўленні аб тым, што мне хацелася бы там штосьці рабіць лепш. Вельмі часта яны прыходзяць на 2 гады на адпрацоўку, камусьці ўсё адно, але хтосьці ўсё ж такі бачыць сабе, што хацелася бы рабіць штосьці добрае. Пры вялікай цікучкі, але ўсё адно хтосьці штосьці пытаецца там лабіраваць, але не хапае досведу, не хапае прыемственнасці паміж тымі папярэднімі, хто рабіў штосьці. І у нас яшчэ адбываецца сітуацыя вельмі цудоўная ў тым, што кожны новы чалавек робіць усё нанова. Гэта нанова не патрэбна, таму што яно ўжо было зроблена, але ты аб гэтым не ведаеш, а як рабіць тое, каб ведалі наступныя людзі, абсалютна незразумела. Вось таму що такое адчуванне, што кожны раз можа стацца такая сітуацыя, што спачатку гарадскія актывісты працавалі з аднім прадстаўніком, які хацеў рабіць добрае, у яго штосьці не атрымалася, не ведаю, рабіў пытанкі. Потым прыходзіць другі, таму што таго звольнілі, ён зноў робіць гэтыя пытанкі, і там потым прыходзіць трэці, і адбываецца гэта недавер, што нічога не змяняецца, пры тым, што людзі стараюцца, але тое, што ёсць нейкія папярэднія дадзеныя, ці там ёсць ужо нейкія сувязі, там штосьці такое, гэтага няма. І гэта таксама падрывае давер да тых, хто пытаецца хаця б штосьці зрабіць. Як это я размаўляла недавно са сваім калегам, і ён кажа, я не бачу ў гэтай сістэмы, што ўсе людзі
у ёй гэта нейкае адзінае сапраўднае зло, якое хоча прычыняць злачынства да ўсіх нас. Просто есть нейкая сістэма, есть нейкае непаразуменне, халоднасць, іншыя каштоўнасці, якія мы хацім ад іх бачыць, і гэта зусім пра іншае. То бок гэта тыя рэчы, якія ў сітуацыі Б маглі бы змяняцца, вось, але мы ездзім маё. Зразумела, но гэта ж да пытання, як увесь дзяржаўны апарат зараз функцыянуе, ёсць умоўны там аддзел чаго-небудзь, архітэктуры, і можа быць з 10 рашэнняў 9, якія яны прынялі на карысць гораду, таму што яны там разумеюць, што сапраўды тут патрэбныя клумбачкі, тут лавачкі, тут падтрымка супольнасці, тут велашляжкі, але будзе вось гэтае 10 рашэнне, якое ім з Мінску саслалі, трэба абавязкова зрабіць якую-небудзь гадасць, пабудаваць, не ведаю, што помнік воінам савецкай арміі і братскай Расіі, вось нешта такое там адбудзецца. Ну, на жаль, не без гэтага. Асабліва на сёння. Я думаю, што сёння, на жаль, будзе хутчэй абратны баланс, потому што будзе там 9 чалавек, у якім будзе ўсё адно, і тыпу мы робім 9 помнікаў Леніну, каму-нибудь яшчэ. Вось, і хтосьці адзін, хто пытаецца неяк увогуле выцягнуць хоць што-небудзь, нейкае золата з гэтага ўсяго балота. Вось у мяне такое пытанне пра час. Вядома, што час вельмі моцна змяніўся пасля жніўня 20-го года. І вось тое, што вы распавядалі пра тое, што чыноўнікі не ёсць абсалютнае зло, што туды прыходзяць новыя людзі, якія потым выгараюць, на жаль. Потым проста вельмі шмат і недзяржаўных арганізацый ліквідавалі, і тыя ж, я памятаю, калі не памыляюся, у Гродні ліквідавалі веласіпедныя, супольны. Тут маецца на ўвазе арганізацыя Велагродна. Ну, то бок, вось ты прыводзіла прыклады пра дарожкі, сцяжкі веласіпедныя, а іх ліквідавалі, хаця падавалася б, навошта. Тое, што вы, спадарыня Эл, распавядалі, гэта пра які час? І можа так ужо быць, што зараз ужо не зусім? Да, сапраўды час вельмі мяняецца. Думаю, што глобальнага зла яго не існуе, вось такога, як там нам хацелось бы уяўляць сабе. Але да, сапраўды, у там умоўных адміністрацыях былі людзі, якія мелі пазітыўны доступ, узаемадзеянне з недзяржаўнымі арганізацыямі, з актывістамі, якія пачыналі разумець, што там тыя парады, якія прыносяцца, яны могуць працаваць, то бок яны бачаць праблемы, яны сапраўды штосьці пытаюцца рабіць. Але на зараз, калі, напрыклад, нават прыходзяць новыя людзі, і ёсць нейкая ўжо сістэма ўяўлення ўнутры, што там, не ведаю, усе актывісты зло. Там, напрыклад, ёсць такое меркаванне. То бок мы берем нейкі базіс. Прыходзяць новыя людзі без гэтага досведа, сапраўды у іх не будзе пазітыўных парываў да камунікацыі, яны будуць пытацца зрабіць штосьці добрае, але па сваім меркаванні, па сваім уяўленні, і гэта сапраўды можа абсалютна ніяк не быць звязаны з тым, як мы бачым добры розвитак гарадоў. То бок яны будуць думаць, што яны робяць штосьці добрае, сапраўды там могуць быць нейкія нават ідэі, штосьці добрае, але гэта можа быць полная катастрофа для там жыхара горада. То бок, да, я уяўляю сабе сітуацыю, у якой, вось, напрыклад, ёсць там распрацоўнікі генеральных планаў, там ПДП, ўсё гэта, якія укладалі шмат усяго у тое, каб там некаторыя зоны зберагчы і там зрабіць нейкія ахоўныя зоны ўсё ж такі па камунікацыі разам з актывістамі, якія пра гэта кажуць і пра гэта лабіровалі гэтай гісторыі, ствараць гэтыя планы, але ва ўсіх гэтых планах ёсць срок дзеяння, і там умоўна праз 5 год трэба будзе праглядаць гэтыя планы, і гэтага чалавека ўжо на гэтым месцы не будзе, што гэта будзе важна, без актывістаў будзе не бачна, незразумела, тыпу тым чыноўнікам, які там будуць, дзе могуць быць. Вось такая стагнацыя ў перспектыве вельмі моцна мажлівая. Гэта вельмі сумна, і хацелось бы ад гэтага пазбегнуць і якраз распавесці на гэты час, пакуль там дзейнічаюць там ці тут тыя дакументы, ці хто не ўсе з'ехалі, тыя, хто атрымоўваюць гэту інфармацыю, распавесці, наколькі гэта важна, наколькі гэта ўсё важна нават на ўзроўні проста ведаць пра тое, што тыя зоны трэба берагчы, потому што акрамя нас за іх ніхто, на жаль, не вступіцца. Зноў ж вяртаючыся да пытання гэтых актывістаў унутры адміністрацыі і змены часу, у мяне такое адчуванне, што увогуле зараз патрапіць там не точна дзяржслужбу, просто нейкую дзяржаўную арганізацыю, там трэба прайсці некалькі колаў пекла, там праверыць, ці не быў твой 10-юрадны брат на пратэстах у 20-м годзе, у цябе мусіць быць крыштальная у двукосі біяграфія, і толькі вось у гэтым выпадку цябе возьмуць на гэтую дзяржслужбу. А калі ты праз гэта ўсё прайшоў, нешта, мне падаецца, у цябе не будзе шмат матывацыі, а давайце я зараз памяняю нешта да лепшага. А сядзець тыя 2 гады і ўсё, свет збегчы. Сядзець у сэнсе на працы. На працы, на пасадзе. Іншыя асацыяцыі крышка. Але мне падаецца, што гэта не заўсёды так працуе, у сэнсе, што не ўсе ж людзі былі актыўнымі ўдзельнікамі пратэстаў, тымі, хто быў, я не ведаю, наколькі іх увогуле засталося зараз у Беларусі,
беларусі, але калі ты неактыўны удзельнік, не ведаю, ты хто стучаў ногой у дзверь выканкама, таму што дверніце мне мои дрэвы, то бок калі ты не такі чалавек, это не абавязкова, што ты не хочаш зрабіць штосьці добрае і не маеш сваё некае ўяўленне аб тым, што гэтыя дрэвы сапраўды трэба там пасадзіць там штосьці такое. Ёсць тыя людзі, якія баяцца выступаць, рабіць актыўныя дзеянні, але там трапляючы туды ці сюды, яны атрымоўваць нейкую там уладу і могуць штосьці рабіць. Мабыць, гэта не будзе некая праактыўная пазіцыя, якую б нам хацелася. Пры гэтым, не ведаю, у меня ёсць вялікая надзея, што не все людзі злыя і хацяць чагосьці дрэннага. Можна весці камунікацыю з рознымі людзьмі, нават меючы неаднолькавыя погляды. Ну, я таксама не ўяўляю сабе кожнага чыноўніка, які глядзіць з раніцы ў люстэрка і думае, які я злодзей. Боже, зараз я пайду на працу і буду піць кроў, як файна. Не, ну я думаю, калі нават уявіць, што існуе абсалютнае зло, то гэта абсалютнае зло не мысліць сябе як абсалютнае зло. Яно робіць дабро, вось яно абараняе грамадства ад розных актывістаў, якія хочуць хаос унесці, разбурыць всё. Я думаю, там такія Разбуры турмамуры, вось ты хочаш унесці хаос? з пункту гледжання, мабыць, дзяржапарата, то так. А, конечно, я і сама не думаю пра тое, што я ўношу хаос, а наадварот. Я ад часу да часу вельмі хачу. Вспомнила яшчэ пра прыклад гродзенскіх актывістаў. Унікальны выпадак у гісторыі актывізма. Гэта тыя людзі, якія ўдзень працавалі нават у дзяржаўных установах, а ўноч ішлі бараніць з плакатамі ў руках тое, што для іх важна, гэта гісторыкі. Гродзенскія гісторыкі, якія маглі займаць пасаду там старэйшага выкладчыка і ўсё астатняе, але калі разбуралі вядомы такі ў Гродні квартал Новы Свет, а гэта драўляная забудова, такія двухпавярховыя вельмі прыгожыя домікі, і рэгулярна выходзіць навіны, сачыце за выданнем Гродна Лайф, пра тое, што вось чарговы, значыцца, домік разбурылі, таму што няма чаго яму тут стаяць. І ўсё адно, як бы ад Новага Свету дагэтуль нешта яшчэ захоўваецца. І менавіта тыя людзі, якія выкладалі гісторыю днём, яны ноччу ішлі пад бульдозеры бараніць гэтыя домікі. Не вельмі атрымлівалася, хаця, можа, каб іх і не было, і Новага Свету там проста камені на камень бы не пакінулі. Нават калі не атрымалася, то важны такі лозунг, гэта я зрабіў усё, што мог, і таму мне не сорамна, таму што я зрабіў усё, што мог. Калі шчыра, тое, што гэтыя людзі ў дзень дзесьці працавалі, гэта нармальна. Зразумела. Увогуле гэта нармальна, не ўсе людзі могуць там кінуць працу і быць толькі гарадскім актывістам. Гэта хутчэй выключэнне, калі ты прыходзіш у прафесіянальны актывізм і я не ведаю, за што жывеш. За гранты вялікавозкія. Ну, хтосьці, да, хтосьці мне такое адчуванне, што не ведаю, жыве ад вады, дажджу і сонца. Але гэта гісторыя пра тое, што не дзяржаўныя людзі пранялі гэтыя дамы, а тое, што прафесійная супольнасць, якая сапраўды ведае значнасць гэтых дамоў, прыйшла яго абараняць. То бок для мяне гэта хутчэй гісторыя пра гэта, дзе б у нас яшчэ маглі працаваць гісторыкі. Наўрад ці у нас ёсць нейкая прыватная фірма, якая займаецца распрацоўкай гісторыі Беларусі, гісторыі нейкіх археалагічнай раскопкі ці там нейкай сучаснай гісторыі. Нет, это якраз тыя людзі, якія прафесійнага пункту гледжання ведаюць, што вось гэты раён, ён вельмі важны, ён для них важны асабіста як прафесійна, і яны яго бароняць. Калі гэтыя людзі не будуць здаваць гэтае пытанне, не будуць распавядаць усім астатнім гараджанам, што вось гэта сапраўды важна і важна для нашай гісторыі, то я не ўпэўнена, што шмат людзей даведалась бы увогуле, што гэта важна. То бок наколькі ў нас увогуле цэніцца драўляная архітэктура. Мне падаецца, што я хутчэй чую, што нейкія халупы, давайце іх знясем, то бок гэта нейкая зноў жа грамадская думка, а грамадскую думку можна змяняць. І якраз такі вось гэтыя людзі, якія бароняць, мне падаецца, што яны моцна змянілі стаўленне да гэтага месца. Таму у меня вялікая павага, таму што яны працуюць у дзяржинстытутах, яны рызыкуюць якраз такі сваім звальненнем, таму што якая розніца там, дзе ты працуеш, але калі ты актывіст, зараз гэта хутчэй клеймо на ўсёй твоей кар'еры ў Беларусі. Вельмі хацелось бы, каб усё ж такі гэты квартал захаваўся. Я тут больш уважліва паглядзела на тую архітэктуру, якая там стаіць, яна неверагодная, цудоўная. Я нават не ведала, што яна існуе, і вельмі хочацца, каб яна ўсё ж такі захавалася. Так, то бок мне падаецца, гарадскія актывісты гэта не толькі ты, якія працуюць у НДА, валанцюраць у НДА, пытаюцца дажджом і сонейкам, але яшчэ і прафесійная супольнасць, якая разумее важнасць, каштоўнасць там усе, супольнасць па ахове птушак. Яны разумеюць нешта пра птушкі, пра то, як з гарадскімі птушкамі трэба абыходзіцца. Я нічога не ведаю пра птушак, я вырабляю ад сініцы, не магу адрозніць. Таму трэба чытаць ахову птушак бацькаўшчыны, каб адрозніваць. На жаль, дырэктар
аховы птушак бацькаўшчыны таксама сеў. А хто не сеў зараз? Хтосьці не сеў, але ён сеў. Ну да, мне просто падаецца, што гэта розныя матывацыі, з чаго пачынаецца гарадскі актывізм, то бок ёсць гэтыя прафесійныя супольнасці, для якіх гэта, я не ведаю, прафесійная гордасць, назовем гэта так, і тое, што там робіцца, для кагосьці гэта непрымальна каштоўнасна, і адчуваю, што тыпу, калі я не магу нічога зрабіць на працы, я просто выходжу на вуліцы і гэта раблю па-за часам сваёй працы, таму што гэта для мяне важна. То бок гэта про тую матывацыю, якую ідзе праз веды, ідзе праз нейкі прафесійны досвед, а ёсць вось людзі як там жыхары, то бок это просто іншыя катэгорыі, якія хочуць іншых зменаў, то бок часам яны перасякаюцца, часам нет, і якраз мне падаецца, што наяўнасці гэтых розных супольнасцей, неафіцыйных, афіцыйных, просто там тыпу зацікаўленых веласупольнасці, увогуле кружок па цікаўнасцям, але для іх цікаўнасці яны карыстачы горада, і каб горад мяняўся пад іх, то калі ім незручна, іх павінны быць веласцяжкі, ўсё астатняе, вся гэта інфраструктура, гэта вельмі важная частка увогуле гарадскога жыцця. Чаму бы там гэтыя рухі не пераўтвараліся там тых, хто працоўнічае з КАІ праектнымі інстытутамі, якія займаюцца праектамі вуліц, усім астатнім, каб зрабіць для гэтых людзей тыя умовы, у якіх цябе добра карыстацца веласіпедам, а тады туды дадаецца не толькі гэтая там суперпрафесійная веласупольнасць, якая хоча там, я не ведаю, што там, ганяць па вуліцах, а туды дадаюцца тыя, што мы хацім там карыстацца гэтымі веласцяжкамі як частка транспарту грамадскага, і чаму бы не. Вось, таму мне падаецца, это просто пра розныя каштоўнасці, і тое, што мы пачыналі, тое, што можа ператварацца з нейкіх маленькіх цікаўнасцей у нейкія вялікія. Што мы сёння высветлілі? У нас дакладна ёсць актывісты, якія, можа, сябе не называюць актывістамі, яны проста хочуць змену для сябе, свайго двара, сваіх суседзяў, нейкая такая супольнасць. Ёсць актывісты з супольнасцей па цікавасцям ці прафесійных супольнасцей, якія адчуваюць каштоўнасць у нечым, і іх прафесійна баліць душа за нешта, і яны ад часу да часу таксама робяць нейкія актыўныя дзеянні, каб захаваць і змяніць тое, што ім важна і каштоўнае. Ёсць людзі, якія працуюць у НК, і калі ў іх пытаюцца, хто ты, ёсць такі ці такая, яны адразу адказваюць актывіст-актывістка, таму што вось такая ідэнтычнасць людзей прафесійная. Урбаністка. У тым ліку. І ёсць яшчэ людзі, якіх кааптавала дзяржава на ўсякія дзяржслужбы, дзяржпасады, якія таксама актывісты ў душы, але вось яны пайшлі, каб мяняць гэтую сістэму знутры і рабіць таксама нейкія актывістска-карысныя дзеянні. Так, я думаю, што это збольшага зараз тое, што можна выдзяляць. Я налічыла 4 групы супольнасці. Я падзяліла іх яшчэ на большую колькасць, але прынамсі больш агулам, тыпу тыя, хто там, не ведаю, хоча проста зменаў, хоча нейкія рухі, хоча палітычнай змены і ўсё гэтае. А я б наадварот зрабіла. Вось вы падзялілі як бы ад агульнага да канкрэтнага, там класіфікацыю. А я б сказала, што ўвогуле кожны чалавек актывіст, як толькі ён пачынае пра нешта думаць. І гэта ўжо такое актыўнае мысленне, а спачатку думка, а потым і дзеянне. Нават калі ён пачынае не рабіць штосьці канкрэтнае, выходзіць з плакатамі, гэта ўжо не такі high-level, як гэта сказаць, узровень, а пачынае дзяліцца з суседзямі, што нешта тут не так. Так мы ж можам зрабіць па-іншаму, а можам мы кудысьці звярнуцца і можам штосьці. І вось ад думак і пачынаецца актывізм. Я б сказала, што з пэўнага пункту гледжання актывісты гэта не нейкія асобныя людзі, гэта ўсе мы з вамі, гэта грамадства, якое ўзаемадзейнічае з дзяржавай, гэта грамадзянская супольнасць. Та кожны чалавек, у прынцыпе. На гэтай пазітыўна-філасофскай ноце я прапаную завершыць наш падкаст, калі у вас няма больш чаго дадаць, шаноўныя гаспадарыні. Дзякуй вялікі за такую цікавую размову. Дзякуй вялікі, шаноўнае гаспадарства. Зараз трэба падпісацца на да халеры чаго, трэба падпісацца на падкаст «Утульны горад», паставіць лайк, падпісацца на падкаст «Вясна прыйдзе», таксама лайк паставіць. І, спадарня, можа, у вас ёсць нейкі праект, на які трэба падпісацца, ну раптам. Я просто думаю, што трэба падпісацца на ўсё, што можна падпісацца, і падтрымліваць усё, што да чаго дацягваюцца лапкі, калі вы адчуваеце, што гэта бяспечна. На гэтай пазітыўнай ноце мы скончым наш падкаст. Мы з вамі хутка пачуемся. Бывайте праздники лета,